Якія прыгожыя лямпачкі, рознакаляровыя, вясёлыя. І ў пакойчыку ад іх становіцца крыху весялей. Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Добры вечар, Яна. Ой, калыханка пачалася. Добры вечар усім. Яначка, а што ты так пільна разглядаеш? Буслік, ты ж сам бачыш, гірлянду. Ой, мне таксама гірлянды падабаюцца. Яны быццам рознакаляровыя светлячкі. Менавіта так. Рознакаляровыя. Яначка, а ты чаго крычыш? Ды і не крычу я. І на мяне зусім не глядзіш. Я цябе нечым пакрыўдзіў. Буслік, ды не ў табе справа. Дакладней у табе, але ты тут ні пры чым. Нічога не разумею. Ты ўсё ж на мяне пакрыўдзілася, але я нічога дрэннага не зрабіў. Ах, кажу яшчэ раз, я не пакрыўдзілася. Я проста засумавала. Дык давай я цябе развесялю. Хочаш, пагуляем. А хочаш, я станцую для цябе вальс. Я ж беленькі. У мяне атрымаецца вальс сняжынкі. І раз, два, тры, раз, два, тры, раз. Буслік, не трэба. Ой, Яначка, ты чаго? Ад твайго вальса сняжынкі мне становіцца больш сумна. Я так дрэнна танцую. Наадварот, ты сапраўды нагадваеш сняжынку, белую, і ўсё вакол белае. Ты на вуліцы сёння быў? Ну так. І што бачыў? Снег. Хы, такі прыгожы. Яго так многа. Во-во, ён увесь белы. І што ў гэтым дрэннага? Як што? Мне фарбаў не хапае. Надакучыла, што ўсё вакол белае. Да каляровай вясны з травой і лісточкамі яшчэ чакаць і чакаць. А тут яшчэ ты са сваім вальсам сняжынкі. О, а, зараз я зразумеў. Ты, Яначка, засумавала ад зімы. Так, таму не перашкаджай мне. Я буду сядзець і назіраць, як мігацяць рознакаляровыя лямпачкі. Прывітанне, мае гудзелкі-глядзелкі. Добры вечар, Надзейка. Прывітанне. Надзеечка, у нас бяда. Так, а што здарылася? У нас Яна засумавала. А з чаго гэта? Ёй зіма надакучыла, бо ўсё вакол белае. Яна і на мяне глядзець не хоча, таму што я таксама белы. Вось яно што. Надзеечка, ты ж у нас чараўніца. Так. А ты можаш зрабіць, каб снег стаў не белым? А якім? Напрыклад, яркім, як Яначка. Можна, а яшчэ лепш, няхай снег будзе рознакаляровым, як лямпачкі ў маёй гірляндзе. Правільна! Надзейка, зрабі, калі ласка, што Яначка просіць. Тады яна перастане сумаваць і зноў зможа гуляць са мной. Я, вядома, паспрабую, але вы упэўнены, што разнакаляровы снег спадабаецца ўсім. Каму ж такая прыгажосць можа не спадабацца? Напрыклад, маленькім зайчаняткам. Гэта чаму? Таму што яны ў снежні спецыяльна змянілі шубкі на зімовыя, белыя. А, і зрабілі гэта, каб злівацца са снегам, каб драпежнікі іх не ўбачылі. Правільна. Дык на рознакаляровым снезе зайчыкаў будзе выдатна бачна. Вавёркі таксама апранаюць больш светлую шубку для маскіроўкі. І здаецца, не толькі яны. Дык што, будзем мяняць колер снегу? Не, не будзем. Ад гэтага многім жывёлам узімку стане цяжка. Але што ж мы будзем рабіць з тваім сумам, Яначка? Яначка, паспрабуй паглядзець на снег больш уважліва. Што я ўбачу? Яначка, як што? Самыя розныя колеры і адценні. Мне здаецца, я зразумеў, пра што гаворыць Надзейка. На сонейку снег блішчыць і пераліваецца ўсімі колерамі, як у калейдаскопе. Правільна, маленечкі. А на досвітку сонейка часта фарбуе снег у ружовы колер. Ой, як я пра гэта не ўспомніла. А яшчэ так весела назіраць, як дзеткі ў разнакаляровых шапачках і куртачках гуляюць на вуліцы. Сапраўды, быццам хтосьці рассыпаў ёлачныя цацкі. Пра гэта я не падумала. Белы снег, як белы ліст паперы, крыху фантазіі, і на ім можна ўбачыць самыя рознакаляровыя карціны. Ой, Надзейка, ты так прыгожа расказваеш, што мне зараз захацелася на снег паглядзець. Ён зусім не сумны, аказваецца. Яначка, а можа, папросім Надзейку пафарбаваць мяне ў які-небудзь яркі колер, каб табе было весялей? Ні ў якім разе, Буслік. Белы колер табе вельмі пасуе. І ты так цёпла і па-сяброўску усміхаешся, маленькі. Сапраўды. Ой, дзякуй, сябры, што прагналі мой сум. А каб сум пабег далёка-далёка, прапаную паглядзець вясёлую і рознакаляровую вячэрнюю казку. Выдатная прапанова. Глядзім мультфільм, сябры. А зараз усім дзеткам час рыхтавацца да адпачынку. А заўтра абавязкова пагуляем і на снег паглядзім. Можам нават у снежкі пагуляць. Правільна. А зараз бяжым мыць тварыкі, чысціць зубкі ды класціся спаць. Да сустрэчы, сябры! Дабранач, мае гудзелкі-глядзелкі мілыя. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.